І яшчэ толькі адзначым важнасць наступнай старонкі нашага канцэрта, таму што зараз прагучыць музыка, зафіксаваная ў першых нотных друках. Калі Скарына распачаў кнігадрукаванне, увогуле друкаванне, то Миколай Чорны не асабістай творчасцю, але асабістай справай і асабістымі сродкамі, асабістай энергіяй і ініцыятывай заснаваў нотадрукаванне. Миколай Чорны найсвятлейшая асоба нашай гісторыі, чорная толькі сваёй барадой. У астатнім гэта постаць абсалютна унікальная, якая стаіць поплеч з іншымі самымі светлымі, у тым ліку з Євросіні, там далёка са Скарынам, тут побач нашага народа. І нагадаем, што яго дзейнасць і уся гэтая падзея адбываліся ў час ужо даволі шчыльнай інтэграцыі беларускага ці беларуска-літоўскага, корректно кажучи, сьогодні навколо, і польського господарства. І часто тяжко разобрать, де культура белорусская, де польская, де белорусско-польская. Гэтыя помнікі нас уже не дзеліць, а аб'ядноўваюць. Таким чынам, вашай увазе 3 фрагменты з першых беларускіх нотных друкаў, которые выйшлі ў Берасці, сучасны Брест выбухны, я кажу, Берасці, музычны, меладычны, калісьці і так далее. І Нясвіжы у Берасці першы канцэрнал гэта 1558 і праз 5 гадоў 63-м следам за катехізісам на наступны год, катехізісам самонаводам, который ведае кожны школьнік. Ведае? Канцэрнал Нясвіж.